Канец 70-х гадоў 19-го, 10-е гады 20-го стагоддзя. Разгортванне ў 19 стагоддзі нацыянальна-вызваленчых рухаў на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай выклікала ажыўленне навуковай цікавасці да гісторыі неіснуючай амаль 100 гадоў ВКЛ і, у прыватнасці, да генезісу гэтай дзяржавы. Даследаванне гісторыі ВКЛ асабліва актывізавалася пасля паўстання 1863 года. Даследчая праца гісторыкаў мела на сабе выразны адбітак польска-расійскай канфрантацыі за дамінавання на землях былога ВКЛ. У той жа час расійская інтэлігенцыя, у тым ліку і гісторыкі, падтрымалі царскі ўрад у яго палітыцы русіфікацыі северазападнага края. Узмацненне русіфікацыі мела адным з наступстваў з'яўлення масы публіцыстычнай і калянавуковай літаратуры, накшталт твораў ідэолага западнарусізма Міхаіла Каяловіча, меўшай на мэце давесці, цытата, «ісконную расійскасць северазападнага края», канец цытаты. У гэтым мутным патоку выдзяляліся сур'ёзныя гістарычныя працы аўтарства Владзіміра Антановіча, Мікалая Дашкевіча, Мацея Любаўскага, Мітрафана Долнар-Запольскага і іншыя, якія сёння захоўваюць навуковую вартасць. Даследчыкі канцэнтравалі ўвагу галоўным чынам на ролі рускага начала ў ВКЛ. Само княства яны называлі літоўска-рускім государствам. У адказ расіянам польская гістарычная навука стварыла канцэпцыю раннефеадальнай літовійскай дзяржавы, якая фармавалася паралельна з заваёвамі суседніх усходнеславянскіх земляў. Пазней гэтая дзяржава ўступіла добраахвотную унію з Польшай і з часам стала складной часткай апошняй. Тэма польска-літоўскай уніі і сёння з'яўляецца адной з важнейшых у польскай літуаністыцы. Упершыню навуковы падыход да праблемы паходжання ВКЛ быў сфармуляваны ў працах кіеўскага гісторыка Владзіміра Антановіча. Аналізуючы пісьмовыя крыніцы, параўноўваючы грамадскі лад прусаў і літоўцаў, даследчык выявіў, цытата, што да сярэдзіны 13-го стагоддзя літувійскае племя не складала дзяржавы. Яно уяўляла сабой рассыпаную масу невялікіх воласцяў, якімі кіравалі незалежныя правадыры без усялякай палітычнай сувязі аднаго з другім, канец цытаты. Аднак знешнія абставіны, а менавіта з'яўленне ў канцы 12-го, пачатку 13-го стагоддзя новага грознага суседа, германскіх рыцарскіх ордэнаў, змусіла літовісаў паскорыць палітычную арганізацыю. Суседзі-славяне не стварылі занадта вялікай пагрозы існаванню літовісаў. Пакуль ордэн заваёўваў землі прусаў і сенегалаў, літовісы і жымойты паспелі стварыць больш трывалы дзяржаўны лад і таму сустрэлі захопнікаў стройнымі сіламі. Цытата, «Сілы гэтыя літовісы набываюць у выніку новых адносін з Русю на працягу 13-го стагоддзя», канец цытаты, перайшоўшы ад удзелу ў полацкіх міждоусобіцах да тэрытарыяльных захопаў. Урэшце, цытата, «Факт канчатковага ўтварэння літувійскага княства на рускай тэрыторыі мы можам канстатаваць па вартых даверу крыніцах толькі з часу заснавання ў Новгарадзе літоўскім, у так званай Чорнай Русі, княжанне, прадстаўніком якога з'яўляецца літувійскі князь Міндаўг, сын Рынгольда», канец цытаты. Міндаўг пашырыў сваё ўладанне на Русі, цытата, «з дапамогай літувійскага апалчэння са свайго кернаўскага ўдзела», канец цытаты, і цытата, «апіраючыся на апалчэнне сваіх рускіх абласцей, падпарадкаў сабе разрознення дробныя літувійскія ўладанні», канец цытаты. Апошняя ідэя Антановіча выглядае свежа і ў наш час, хаця яна і не прыжылася ў пазнейшай гістарыяграфіі. Гэты аўтар першым наблізіўся да пераадолення аднаго шкоднага стэрэатыпу мыслення, уласцівага амаль усім наступным даследчыкам, а менавіта неапраўдана завышанай ролі этнічнай свядомасці ў матывацыі ўчынкаў дзяржаўнага чалавека. Мноства іншых гістарычных прыкладаў, а таксама логіка дзеянняў Міндаўга, як і яго наступнікаў, паказвае, што ён не быў адэптам дзяржаўнасці абавязкова этнічна-балцкай ці ўсходнеславянскай. Міндаўг пашыраў свае ўладанні і ўмацоўваў сваю ўладу для самога сабе і кроўных нашчадкаў, карыстаючыся зручным выпадкам і падручным матэрыялам. У той жа час Антановіч абараняў сумнівную тэзу аб супрацьстаянні ў дзяржаве двух народных начал, самых першых яе самастойных крокаў. З Антановічам не пагадзіўся па некаторых другасных пытаннях другі расійскі гісторык Мікалай Дашкевіч.
Палеміка вялася ў рамках агульнай канцэпцыі расійскай гістарыяграфіі, падобна як і ўнутраняя дыскусія ў польскай. Праз некалькі гадоў пасля прац Антановіча і Дашкевіча з'явілася першае польскае навуковае даследаванне, прысвечанае пачаткам ВКЛ, манаграфія Юліша Ляткоўскага «Міндаўк, літувійскі кароль». Яна была апублікавана на тэрыторыі этнічнай Польшы, але, і напэўна не выпадкова, за межамі расійскай імперіі, у Кракаве, у зоне аўстрыйскай акупацыі за адносна высокай нацыянальнай талерантнасцю. Паводле версіі Ляткоўскага, ВКЛ з'яўлялася вынікам сацыяльнай эвалюцыі літувійскіх плямёнаў. У ходзе гэтай эвалюцыі ўзнікла арыстакратыя, князі, кожны з якіх кантраляваў тэрыторыю свайго роду або племені. Пазней у асяроддзі важнейшых, старэйшых князёў знайшлася здольная энергічная асоба Міндаўк, якая аб'яднала ўсе гэтыя тэрыторыі пад сваёй уладай. Гэта быў пачатак ВКЛ. На стварэнне моцнай літувійскай дзяржавы значна паўплывала небяспека з боку тэўтонскага ордэна. Канцэпцыя Ляткоўскага была наканавана доўгае жыццё. Сфармуляваная ў канцы 19 стагоддзя, яна застаецца актуальнай да сённяшняга дня. Пазнейшая польская гістарыяграфія генезы ВКЛ, гэтаксама як і літувійская, а потым і савецкая, падае, па сутнасці справы, толькі варыянты канцэптуальнай канструкцыі Ляткоўскага. Іншыя даследчыкі выказалі іншыя погляды на канкрэтны ход справы, дзеючыя сілы працэсу дзяржаўтварэння, але галоўную ідэю эвалюцыі не аспрэчваў ніхто, за адным выключэннем у асобы Міколы Ярмаловіча. Аб гэтым гаворка будзе пазней. Адметнасць канструкцыі самого Юліша Ляткоўскага заключаецца ў меркаванні о пачатку захопу Літовы і рускіх земляў яшчэ да з'яўлення на гістарычнай сцэне Міндаўга у якасці аб'яднальніка. З другой паловы 12 стагоддзя Літова ад абароны пераходзіць да наступу на Русь. Асновы моцнай літувійскай дзяржаўнасці закладаліся ў канцы 12-го, пачатку 13 стагоддзя, калі усталявалася ўлада старэйшых князёў. Ужо тады, на думку Ляткоўскага, Літова мела тэрытарыяльныя набыткі на Русі, прычым пачынала не з чорнай, як было прынята раней, а з белай Русі. Блізкія да высноваў Ляткоўскага погляды выказаў Вітольд Камянецкі у невялікай працы, прысвечанай генезе ВКЛ. Паўстанне дзяржавы трактуецца як вінец шматвекавога развіцця літувійскага грамадства. Кантакты са славянамі прыспешылі гэты працэс. Усходнеславянская дзяржаўнасць стала ўзорам для літувійскай. Цытата: «Мазаіка дробных княствачак, вядучых самастойную палітыку, мусіла сабрацца ў адно цела, у літувійскую дзяржаву. Шматвекавое развіццё літувійскага грамадства прывяло ўрэшце да такой змены, а блізкі кантакт з рускай дзяржавай даставіў гатовыя ўзоры больш дасканалага ладу». Канец цытаты. Важнае месца ў вывучэнні ладу ВКЛ і ў тым ліку генезу гэтай дзяржавы займаюць працы маскоўскага даследчыка Мацея Любаўскага, буйнейшага гісторыка ВКЛ. Гэты даследчык актыўна працаваў над гісторыяй ВКЛ апошнія дзесяцігоддзі 19 і двух першых 20 стагоддзя і яшчэ ў канцы 20 стагоддзя лічыцца буйнейшым аўтарытэтам па гісторыі ВКЛ. У працах Любаўскага пазіцыя расійская гістарыяграфія прадстаўлена найбольш закончаным выглядзе. Прызнаны знаўца крыніц Любаўскі выдатна арыентаваўся ў багацейшай дакументальнай спадчыне ВКЛ, што дазваляла яму рабіць узважаныя навуковыя высновы, у тым ліку па праблеме ўтварэння ВКЛ. Многія з гэтых высноваў захоўваюць навуковае значэнне да сённяшняга дня. Напрыклад, навейшым даследаваннямі беларускага гісторыка Міхаіла Спірідонава пацверджана выснова Любаўскага аб ядры дзяржаве, Літве як паняцці тэрытарыяльным, а не этнічным. Мацей Любаўскі першы пераканаўча паказаў, што гістарычная Літва ці ядро дзяржавы, якое рознілася сваім устроем ад іншых абласцей ВКЛ, уключала ў сябе як этнічныя літувійскія, так і этнічна-беларускія, рускія па тагачаснай тэрміналогіі землі. Пераканаўча выглядаюць разважанні даследчыка аб шляхах фармавання набілітэту ў этнічных літоўцаў 12-13 стагоддзя і гэтак далей. На аснове глыбокага вывучэння ўнутраняга ладу гэтай дзяржавы Любаўскі прыйшоў да высновы, што, цытата, «Гісторыя літоўска-рускай дзяржавы з'яўляецца ў пэўным сэнсе прамым працягам, далейшым развіццём гісторыі Кіеўскай Русі». Канец цытаты. Працэс утварэння ВКЛ Мацей Любаўскі уяўляў як злучэнне двух этнічных чыннікаў – рускага і літувійскага.
Агульная схема ў яго атрымалася такая. Літуўскае грамадства эвалюцыянуе да дзяржавы. У 12 стагоддзі вайна для літуўцаў стала не толькі актам самаабароны, але і промыслам. У гэты час у Літуі меўся клас адпаведнай германскай і славянскай дружыне. У канцы 12-го, пачатку 13-го стагоддзя дробныя грамадскія аб'яднанні літуўцаў былі ўжо ў большасці палітычнымі саюзамі. Цытата. У другой палове 13-го стагоддзя сярод разбітыя на дробныя грамадскія саюзы Літовы сфармавалася буйное палітычнае цела, Вялікае княства Літоўскае, пад уладай Міндаўга і яго бліжэйшых пераемнікаў. Канец цытаты. Міндаўг быў адным з мацнейшых літуўскіх князёў, гэтаксама, як і яго бацька. На пачатку звышэння Міндаўга мела характар простага старшынства, кіраўніцтва ў аб'яднаных ваенных аперацыях. Але з 1248 года ён перамяніў адносіны да іншых князёў і пачаў захопліваць іх маёмасць. Падчас перапалоху, выкліканага на Русі татарамі, ён захапіў так званую Чорную Русь, вобласць правых. Недакладнасць, правільна будзе левых, пазначана аўтарам. Прытокаў Нёмана з галоўным горадам Новаградкам. Здавалася б, мы бачым тут класічную схему, уласцівую для польскай гістарыяграфіі, а менавіта эвалюцыю літуўскага грамадства да дзяржавы і ўрэшце завяршэнню справы аб'яднання асобай, адпавядаючы сваім асабістымі якасцямі ўзроўню гістарычнай задачы. Аднак Любаўскі падкрэслівае, што, цытата, «Дзяржава гэта з самага пачатку была не проста літуўскай, а літуўска-рускай». Канец цытаты. Чорная Русь служыла апорай не толькі Міндаўгу, але і яго наступнікам для распаўсюджвання ўлады вялікіх князёў на Літуву. Міндаўг і яго пераемнікі, устанаўліваючы сваю ўладу на Літуве, імкнуліся шукаць апоры на Русі і карыстацца ёй палітычнымі сіламі і сродкамі. Любаўскі піша, што збліжэнне, цытата, літуўскай народнасці з рускай, канец цытаты, перанесенне на Літову рускіх парадкаў. Палякі і расіяне сыходзіліся ў тым, што ініцыятарамі працэсу дзяржаўтварэння былі балцкія плямёны, вядомыя ў пісьмовых крыніцах пад назвай літоўцы, якія спачатку 11-12 стагоддзя цярпелі ад усходніх славян, потым з 80-х гадоў 12 стагоддзя рэзка актывізавалі рабаўніча-мілітарную дзейнасць і яшчэ пазней перайшлі да тэрытарыяльных захопаў земляў старажытнай Русі. Вынікам стала новая дзяржава ВКЛ. Такім чынам, абодва бакі падзялялі две галоўныя ідэі. Першая – эвалюцыя літуўскага грамадства да дзяржавы, другое – цесная сувязь між утварэннем дзяржавы і захопам літоўцамі землям на Русі. Спрэчка вялася, па сутнасці, вакол адной праблемы, менавіта акрэсленне этнічнага характару дзяржавы. Адказ на пытанне, ці быў творцам дзяржавы літуўскі князь Міндаўг і ці Літова заваявала рускія землі, быў аднолькавы з абодвух бакоў, так. Але далей пачыналіся сутнасныя разыходжанні. Ці ВКЛ была літуўскай дзяржавай? Так, адказвалі палякі. Не, адказвалі рускія. Гэта была дзяржава літуўска-руская. Такім чынам, згаджаючыся з тэзамі аб ініцыятыве літуўцаў у дзяржаватворчым працэсе і заваёве рускіх земляў, расіяне нейтралізавалі іх значэнне тэзы, цытата, «дамінаванне рускай культуры», канец цытаты. Рускай у сэнсе велікарускай, бо беларусаў і украінцаў не лічылі самастойнымі народамі. Па прычыне нязначнай колькасці захаваных крыніц меўся шырокі прастор для дыскусій. Абодва бакі знаходзілі шмат аргументаў для падтрымання сваіх версій. Расіяне найперш ва ўнутрэннім устроі дзяржавы 14-16 стагоддзя, палякі ў палітычнай гісторыі. Варта зазначыць, што дыскусія між польскімі і расійскімі даследчыкамі праходзіла на належным навуковым узроўні, з прызнаннем і выкарыстаннем дасягненняў апанента. Палітычная заангажаванасць бакоў выступала не так яўна, як у пазнейшай літуўскай і частцы сучаснай беларускай гістарыяграфіі. Як выключэнне варта разглядаць выпадак, калі Ян Якубоўскі назваў Уладзіміра Антановіча, цытата, «польскім рэнегатам», канец цытаты. Прычым гэта мела месца не ў навуковым выданні. Забегаючы наперад, скажу, што ўрэшце перамогу атрымала польская версія ўтварэння ВКЛ, што было фактычна пацверджана фундаментальнай манаграфіяй Уладзіміра Пашуты, выдадзенай у 1959 годзе. Першая святовая вайна і выкліканыя ею еўрапейскія палітычныя катаклізмы на некалькі дзесяцігоддзяў перапынілі расійска-польскую спрэчку. Адноўленая значна пазней дыскусія мела ўжо іншы характар і накірунак.
У гушчы расейскай і польскай гістарыяграфічных плыняў патроху выспявалі пачаткі беларускай і літувіцкай гістарыяграфіі ВКЛ. У 19-м, пачатку 20-го стагоддзя пачалі з'яўляцца працы па этнаграфіі і краязнаўству Літовы і Беларусі. Першыя гістарычныя працы папулярнага характару, мэта якіх была абуджэнне цікавасці да роднай гісторыі. Першая літувіцкая спецыяльная праца па пачатках ВКЛ была выдадзена на нямецкай мове у 1908 годзе Йонасам Татарайтісам. Яна цалкам укладывалася ў агульную тэндэнцыю польскай гістарыяграфіі. Йонас Татарайтіс прыняў погляды Ляткоўскага, толькі перанёс час аб'яднання міндагаў дробных літувіцкіх княстваў з 1236 на 1242 год. Найбольш яркім прадстаўніком новай беларускай гістарыяграфіі стаў буйны гісторык ВКЛ Мітрафан Долнар-Запольскі, які, аднак, спецыяльнай генезай дзяржавы не займаўся. Маладая літувіцкая гістарыяграфія карысталася набыткам польскіх даследчыкаў, з іх канцэпцыяй ВКЛ як балцкай дзяржавы. Беларускі погляд фармаваўся на глебе напрацовак расійскай гістарыяграфіі, пры гэтым баронены расіянамі рускі пачатак ВКЛ разглядаўся як уласна беларускі. Як у пэўнай ступені нейтральны можна ацаніць погляд на праблемы генезы ВКЛ вядомага украінскага гісторыка Міхайла Грушэўскага. Даследчык не бярэцца меркаваць аб шляхах і сродках ваенных ці мірных фармавання ядра дзяржавы, бо крыніцы пра гэта маўчаць. Ён проста канстатуе распаўсюджанне ўлады Міндаўга над княствамі так званай Чорнай Русі 30-40-е гады 13-го стагоддзя. А вось агульная ацэнка дзяржавы, выказаная Грушэўскім, цытата: «Асноваў Великого княства Літоўскага былі плямёны літувійскія і землі беларускія. Той рускі элемент, які зрушыў Вялікае княства Літоўскае, быў не ўкраінскі, а беларускі. Гэтаксама, як Вялікае княства Літоўскае можна і трэба да пэўнай меры лічыць славянскай дзяржавай, спадкаемцай кіеўскай дзяржавы, то ва ўсялякім разе не ўкраінскую, а перш за ўсё беларускую, і ў цэласці яе гісторыю гэтаксама нельга ўводзіць ва ўкраінскую гісторыю, як і гісторыю Вялікага княства Маскоўскага». Канец цытаты. У той жа час гісторыка дае даніну традыцыйным поглядам, ужываючы фармулёўку, цытата: «Літувійская акупацыя на Русі», канец цытаты, і іншае.